Аршанскі авіарамонтны завод пасля пераходу ў дзяржаўную ўласнасць на парозе абнаўлення і маштабнай мадэрнізацыі. Драматычная экалагічная гісторыя ў двары дома ў Віцебску. За паўвекавы сквер заступіліся мясцовыя жыхары. Ураджай бананаў упершыню сабрала полацкае сельгаспрадпрыемства. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Шляхі выводу сельскагаспадарчых прадпрыемстваў Віцебскай вобласці на ўстойлівую эканамічную работу абмеркавалі ў аблвыканкаме. Новы інструментарый прадставіў указ 399 аб фінансавым аздараўленні сельгаспрадпрыемстваў. Падпісаны прэзідэнтам краіны ў пачатку кастрычніка дакумент пашырае магчымасці мясцовых улад і максімальна выключае судовыя разбіральніцтвы. Пры гэтым кожны рэгіён краіны можа выпрацаваць сваю схему работы па вырашэнні праблемных пытанняў. Лейтмотив этого указа – это, конечно же, полномочия председателя исполкома. И кто лучше, как не председатель исполкома, знает возможности своего региона, возможности привлечения, прежде всего, даже и инвесторов своего региона. Хотелось бы, чтобы, конечно, и активнее задействовали и фермеров, для того, чтобы они участвовали в этом процессе. Поэтому в данном случае, конечно, вот особая ключевая роль председателя райисполкома. Ну и, конечно же, это снятие финансового обременения для сельскохозяйственных организаций. Сельхозпредприятия, которые находятся в настоящее время в очень тяжелом и непростом финансовом положении, они не должны прекратить свою деятельность. Они должны развиваться с учетом тех механизмов, которые предусмотрены для их финансового оздоровления. Именно поэтому мы говорим о том, что позиция Верховного суда направлена на максимальный уход от судебных разбирательств при разрешении споров. Мы говорим о том, что мы должны создавать условия, когда максимально раскрепощаем деловую и даже административную инициативу руководителей на местах, которым видно, что надо делать, как надо делать, которым на сегодняшний день предоставлены все возможности для реализации тех планов, которые у них есть на развитие. Згодна з палажэннямі 399 указа, до 1 студзеня 2019 года будзе сфарміраваны пералік неплацежаздольных арганізацый, якія падлягаюць фінансаваму аздараўленню. Пры неабходнасці пры Віцебскім аблвыканкаме будзе створана рабочая група, якая будзе курыраваць рэалізацыю указа. Новы слясарна-механічны цэх – самая вялікая ўзлётна-пасадачная паласа ў краіне. Аршанскі авіарамонтны завод пасля пераходу ў дзяржаўную ўласнасць на парозе абнаўлення і маштабнай мадэрнізацыі. У бліжэйшым будучым прадпрыемства намерана працаваць з рознымі класамі паветраных суднаў. Як гэта магчыма, пацікавіліся нашы карэспандэнты. У гэтых цехах даюць другое жыццё вінтакрылым машынам. На Аршанскім авіарамонтным заводзе рамантуюць усе віды верталётаў, у тым ліку і знакамітыя лятаючыя танкі Мі-24. Вольга Ельская – адзіная на прадпрыемстве жанчына-электрамантажнік лятальных апаратаў. Ні разу не падымалася ў неба на верталёце, затое электрыку вінтакрылай машыны ведае дасканальна. Почти год вынуждены были ходить на половину рабочего дня. Сейчас у нас полный рабочий день, как бы уже работа налаживается, вертолеты прибыли к нам уже для ремонта, поэтому обещают нам еще привезти ремонт. Я надеюсь, что наладится все и все будет хорошо. Нерытмічная работа па заказах, дэфіцыт запчастак, закрэдытаванасць – гэта вынік невыканання папярэднім інвестарам сваіх абавязацельстваў. Летам кіраўнік дзяржавы прыняў рашэнне аб пераходзе авіарамонтнага завода ў дзяржаўную ўласнасць. Сёння ў прадпрыемства выразная праграма мадэрнізацыі і рэальныя перспектывы выхаду з турбулентнасці. Производственный план на 2019 год сформирован. Предприятия будут работать устойчиво, прибыльно. Специализацию мы намерены расширять. Помимо вертолетной техники мы планируем заниматься транспортной авиацией. Сейчас стоит на первом плане это строительство нового цеха, слесарно-механического. Потому что, если мы рассчитываем на серьезные заказы и на такую хорошую эффективность работы, надо, конечно, создавать дополнительные и нормальные современные мощности. В течение зимнего периода будет завершена проектная работа. Я думаю, что в следующем году мы уже приступим к реализации проекта по строительству нового цеха прямо на территории этого завода. До конца осені гэта даручэнне прэзідэнта патрэбна будзе мадэрнізаваць узлётна-пасадачную паласу, дарэчы, самую доўгую ў краіне. Сёння яна ў крытычным стане. Пакрыццё зношана і здольнае прымаць толькі верталёты. Задача – працаваць з рознымі класамі паветраных суднаў, у першую чаргу грузавымі. Тым больш, што ў непасрэднай блізкасці вядзецца будаўніцтва
будаўніцтва буйнога мультымадальнага прамыслова-лагістычнага цэнтра. Беларускі інвестор разлічвае завяршыць праект да 2023 года. Інна Кіріенкова, Ольга Масловская, Михаил Христофоров. Навіны, Аршанскі раён. У бліжэйшы час у Віцебскай вобласці роды будуць прымаць пераважна ў перинатальных цэнтрах. Зараз іх у рэгіёне 5, 3 у Віцебску, па адным у Оршы і Наваполацку. Усе яны аснашчаны высокатэхналагічным абсталяваннем, тут працуюць кваліфікаваныя спецыялісты, што дазваляе ажыццяўляць якасную медыцынскую дапамогу і ствараць усе ўмовы для нараджэння здаровых немаўлят. Пра гэта сведчаць і нізкія паказчыкі дзіцячай смяротнасці, адсутнасць мацярынскай смяротнасці за апошні час. Толькі ў Віцебскім абласным клінічным радзільным доме за год супроводжают около 3000 родов. Некоторые районы, где менее 100-150 родов в год, этой квалификация персонала, мы будем уходить. Там только будет оказываться экстренная помощь и при необходимости родовспоможения, если вдруг сложилась какая-то ситуация, не связанная с своевременными родами. И то мы имеем возможность быстро и качественно, чтобы выехали специализированные бригады для того, чтобы обеспечить родовспоможение. Аб якасці акушэрска-гінекалагічнай дапамогі ў вобласці сведчыць і рост колькасці пацыентаў, якія прыязджаюць са Смаленскай і Пскоўскай абласцей Расійскай Федэрацыі. Сучасныя методыкі і рэпрадукцыйныя тэхналогіі дазваляюць жанчынам з рознымі паталогіямі вынасіць і нарадзіць здаровае дзіця. Зараз яны шырока ўкараняюцца ў Віцебскай вобласці. Паўвекавыя дрэвы ў цэнтры Віцебска збіраюцца высечы, каб пракласці дарогу. На гарачую лінію тэлерадыёкампаніі «Віцебск» звярнуліся жыхары з вуліцы Жасткова. Драматычная экалагічная гісторыя разгортваецца менавіта ў іх двары. Людзі гатовы ўступіцца за кожную бярозу ці каштан. Двор яны калісьці добраўпарадкавалі самі і цяпер ініцыявалі сустрэчу з заказчыкам будаўніцтва. Каб абмеркаваць сітуацыю. На ёй прысутнічала і наш карэспандэнт Вольга Шмаргун. Эти деревья наши родители. Мы еще маленькая была, они садили их. Это после войны, 46-47 год. Поэтому, вы знаете, кровью обливается сердце, видя все это. За міні-сквер у дворы 5-павярхоўкі ў цэнтры Віцебска Любоў Михайловна Якімчык уступаецца разам з суседзямі. На іх ціхі дворык у цені бяроз і каштанаў наступае будоўля. Калі вясной высеклі першыя некалькі дрэў, мясцовыя жыхары не абураліся. Аднак нядаўна даведаліся, у планах яшчэ і будаўніцтва дарогі і пракладка каналізацыі. Увесь праект зменены і зусім не на карысць месцічаў. Пад сякеру павінны пайсці амаль усе паўвекавыя дрэвы. Первоначальный проект, который у нас был доступен на сайте УКСа, да, он предусматривал гостевую парковку вдоль общежития, да, и сохранение части зеленой зоны. Обсуждение было заявлено только на сайте УКСа, да, в 2017 году, но до жильцов наших домов обсуждение общественное было не доведено. Это нужно понимать. Ровно как не было доведено обсуждение и изменение проекта. Жыхары эмоцый не хаваюць. Дыалог з заказчыкам будаўніцтва і эколагамі хутка пераўтвараецца ў лаянку. Калі запал праходзіць, застаюцца самыя важныя словы. Этим деревьям под 50 лет уже. Даже больше. Я с ними взрослел, я с ними рос, то есть какой-то существует, скажем так, симбиоз с этими деревьями, по большому счету. Я хотел бы, чтобы мои внуки под этими деревьями собирали каштаны, если будет возможность. Ну, похоже, такой возможности мне не представится. Оказывается, змены ў праект унесеныя не просто так. Просьбу пабудаваць скразную дарогу ўздоўж дзіцячай бальніцы да вуліцы Жасткова у калектыўным звароце ў гарвыканкам выказалі жыхары прыватнага сектара. І ўлады пайшлі насустрач. Атрымалася інтарэсы адных людзей супраць інтарэсаў іншых. Я понимаю чаяние и веяние этих жильцов этого жилого дома, что у них тут был тихий скверик, посадки и все остальное самое. Но время не стоит на месте, где-то перестраивается. Здесь же предусмотрено для жильцов этого жилого дома и благоустройство, устройство каких-то площадок, малых форм. Значит, канализация перекладывается, чтобы не было, как говорили жильцы, здесь засора этого колодца. Проект прайшоў паўторную экспертызу. Яго ўзгаднілі ўсе службы, у тым ліку і абласная інспекцыя прыродных ресурсаў. А вось аналагічная інспекцыя Віцебска за дрэвы уступілася і настойвае на змяненні проекта. Можно обойти, чтобы деревья оставить, как они растут, для того, чтобы, прежде всего, люди могли отдохнуть в тени. Вот это наша задача, которую мы сегодня озвучили. Поэтому для этого будет направлено письмо для изменения проекта.
для сохранения деревьев. У бліжэйшыя дні будаўнікі, праекціроўшчыкі і эколагі сядуць за стол перагавораў і абмяркуюць, як завяршыць будоўлю, мінімальна закрануўшы паўвекавы сквер і інтарэсы мясцовых жыхароў. Ольга Шмаргун, Леонид Табула, навіны Віцебск. Заплатила за вяртанне мужа і не ўбачыла ні каханага, ні грошай. 40-гадовая віцяблянка спрабавала вярнуць мужа ў сям'ю з дапамогай лекаркі, якую знайшла праз інтэрнэт. Жанчына запэўніла, што валодае магічнымі здольнасцямі, можа зняць з мужа сурокі нават на вялікай адлегласці. Такія паслугі каштавалі 500 рублёў. Грошы даверлівая віцяблянка пералічыла на банкаўскую картку махляркі. Женщина наткнулась в интернете на объявление якобы супермага и победительницы различных шоу экстрасенсов из Гомеля. В завязавшейся переписке та убедила, что сможет снять порчу с ее мужа на расстоянии. Однако с течением времени ожидаемого эффекта не последовало. Муж не только не вернулся, но и стал жить с другой женщиной. Возмущенная витебчанка обратилась с заявлением в милицию. В ходе проверки выяснилось, что женщина стала жертвой мошенничества и перевела деньги неработающей 29-летней жительнице Гомеля, которая даже не имела намерения выполнять взятые на себя обязательства. У выніку у адносінах псеўдалекаркі ўзбуджана крымінальная справа. За махлярства ёй пагражае да 3 гадоў пазбаўлення волі. Цяжкаатлеты Віцебскай вобласці ў саставе зборнай Беларусі заваявалі 6 медалёў рознага гатунку на юніёрскім чэмпіянаце Еўропы ў польскім горадзе Замосць. У вагавой катэгорыі да 62 кілаграмаў выхаванец спартыўнай дзіцяча-юнацкай школы алімпійскага рэзерву нумар 1 Новаполацка Геннадзь Лапцеў заваў серабро ў рыўку, золата ў штуршку і ўзняўся на вышэйшую прыступку п'едэсталу гонару ў суме дваябор'я. Віцяблянка Дар'я Цевелева ў вазе да 58 кілаграмаў заваявала сярэбраны медаль у штуршку і па суме дваябор'я стала сярэбраным прызёрам спаборніцтваў. Яшчэ адзін сярэбраны медаль на рахунку яе партнёра па камандзе і земляка Іллі Жарноўскага, які ў вазе да 69 кілаграмаў выйграў срэбра ў рыўку. На полацкім сельгаспрадпрыемстве «Вясна энерга», якое займаецца вырошчваннем гародніны ў прамысловых маштабах, упершыню сабралі ўраджай бананаў. Каля 150 штук экзатычнага фрукта прыйшліся даспадобы работнікам прадпрыемства. Не такие были большие, как в магазине, чуть поменьше, были сантиметров такие 10-12. Но намного вкуснее были, ароматнее, чем магазинные, потому что созрели на дереве. Бананавае дрэва тут пасадзілі 2 гады таму, але плады на ім з'явіліся толькі сёлета. Зараз спецыялісты жартуюць, ці не заняцца вырошчваннем бананаў на продаж. Важныя і самыя цікавыя навіны жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Актуальныя сюжэты і выпускі навін, а таксама ўсе праекты тэлекампаніі «Віцебск» можна паглядзець на афіцыйным сайце нашай кампаніі vtv.by. І тут жа можна знайсці прагноз надвор'я на бліжэйшыя суткі. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе воблачнае надвор'е, на большай частцы тэрыторыі дажджы. Вецер паўднёвы з пераходам на заходні, паўночна-заходні 5-10 метраў за секунду. Ноччу на большай частцы, днём месцамі парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы +1,6, днём 4-9 цяпла. У Віцебску часам дажджы, тэмпература паветра ўначы +2,4, днём 6-8 градусаў вышэй за 0.